Як павінна выглядаць сучасная малочна-таварная ферма, якія патрабаванні сёння прад'яўляюцца да яе начыння. Удзельнікі семінара змаглі пабачыць на свае вочы на прыкладзе двух гаспадарак Каменецкага района. Савушкіна Пушча – гэта аб'яднаныя і мадэрнізаваныя з інтэрвалам у год 3 гаспадаркі района. Сёння агульная плошча 11 тысяч гектараў, дуйны статак 3315 галоў. У дзень тут прадаюць да 70 тонн малака. Праект фермы адказвае сучасным патрабаванням і ўлічвае перспектыву развіцця гаспадаркі. Тут выкарыстоўваюць даільную установку «Карусель», прибирают адмысловым агрегатом, а кормят с допомогой самоходного кормораздатчика. По производительности труда 27%, по росту зарплаты 18%, я сказал. Вот, по валовому производству продукции также 20% мы к уровню прошлого года сегодня производим продукции больше. Современные посевные агрегаты в поле работают, современными тракторами с системой параллельного вождения, которые уже сегодня не надо даже руль держать посреди поля. Стараемся все новое применять как технологии, как технику, как и оборудование на фермах. Наступны прыпынак – адкрыта акцыянернае таварыства «Аграніва». Гаспадарка – прыклад правядзення паспяховай мадэрнізацыі за кошт як уласных сродкаў, так і пазык. Вытворчасць малака за апошнія гады тут павялічылі амаль у 4 разы. Анатоль Лис падкрэслівае, сітуацыя, калі ўкладзены грошы, а аддачы няма, недапушчальна. При рентабельности 47% это позволяет вполне возвращать те денежные средства, заемные, которые мы взяли в банке. Достаточно денег для того, чтобы еще дальше развивать предприятия. То есть эти деньги работают еще на другие фермы, где идут реконструкции благодаря этому. Поэтому бояться вот этого вложения сегодня не надо. Сегодня перед агропромысловым комплексом в области стоит задача повеличения объема вытворчасти. Забеспечить рост повинна не только модернизация, але и будаўніцтва новых ферм. 3 фермы стоит на контроле у президента. Всех нужно построить 7. 3 завершаем, 4 ожидали подписания указа. К радости на сегодняшний день указ подписан. Помимо этого 15 ферм, которые необходимо построить и завершить в этом году. Не менш актуальное пытанне для кіраўнікоў раёнаў нарыхтоўка кормоў. Гэты год оказаўся не самым спрыяльным за умоў надвор'я. Таму стаўка робіцца і на альтэрнатыўныя віды корму, як бурачны жом, уключэнне збожжа. Абмеркаванне гэтых пытанняў прадоўжылася на пленарным пасяджэнні. Дэталёвым чынам разгледзелі будаўніцтва новых ферм і сенажна-сіласных траншэй, правядзенне асенне-палявых работ. Падвялі вынікі работы галіны жывёлагадоўлі за 8 месяцаў года. Крысціна Протасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».